Прывітаннечка, гэта крынж тыдня, праграма на Еўрарадыё, дзе мы смеемся з недарэчных словаў і ўчынкаў чыноўнікаў і прапагандыстаў. Асноўная ўвага Беларусі, але не забываемся і пра ўсходніх суседзяў. Чым далей, тым больш крынжова выглядае тое, што яны выдумляюць і робяць. Зараз будзем разбірацца, што да чаго. Прапаганда рыхтуе беларускае грамадства да блакіроўкі соцсетак. Вось што кажа Александр Харавец, які адказвае за інтэрнэт-вяшчанне на БТ. Слушай, ни одна соцсеть не приготовит себе самую элементарную еду, да, и не обует тебя, и не накормит. Это первое, что я хочу сказать. Россия выбрала свой путь, он непростой путь. Он такой, какой он есть. Она большая страна, совершенно в этом плане. И не забываем, что Россия сейчас в состоянии войны, как бы мы это ни говорили. Наши рассуждения, знаешь, это как рассуждение сытого с голодным, на мой взгляд, потому что у нас все хорошо, да, соцсети есть. Но я, как человек, который вечно в этих соцсетях сижу, они вот здесь, они меня обрыдли все, я не хочу, я просто там по своей должностной инструкции, да, сижу там, а там на самом деле для меня это сплошная чернота, там ничего хорошего нету. Пра інфлюэнсераў, якіх рэкламныя інтэграцыі ў соцсетках і кормяць, і абуваюць, Харавец, атрымліваецца, не чуў. Яго хвалюе іншае, соцсеткі немагчыма кантраляваць. Пра тое ж абурана кажа яго калега-прапагандыст Грыгорый Азаронак і заадно намякае, якую соцсетку заблакуюць першай. Вообще Threads, я считаю, надо блокировать, потому что там бесполезно работать. Вашу эту грязную помойку. Да, что... вот как раз таки вот вчера обсуждали это в нашем ток-шоу на СТВ по существу. Вот ТикТок это реальный, может быть, глаз народа, потому что все-таки, чтобы записать видео, тебе все-таки надо обозначить, где ты находишься. То есть, кто ты, да, лицо свое показать и показать, что ты в стране. И это уже как бы немножко располагает к доверию. А Threads это тот же самый Twitter, только на максималках. Прапагандысты чарговы раз прайгралі інфармацыйную вайну, а здыаноніць ананімныя акаунты ў Threads амаль немагчыма, што робіць іх аўтараў недасягальнымі для міліцыі і дазваляе пісаць пра тое, што хвалюе, крытыкаваць улады і смяяцца з таго, што сапраўды смешна. Вось Азаронак і бесіцца. Чарговая кароткая замалёўка да года беларускай жанчыны. Абвесткі пра яго з'явіліся на пакетах з малаком. Вось так это выглядае. Не ведаю, якія ў вас асацыяцыі, але мне здаецца, што ад лога года жанчыны на малаце самім жанчынам ні халодна, ні горача. Яшчэ б на кілбасу яго наляпілі. Давайце яшчэ крыху пра жанчын. І пра год жанчын, і пра тое, што ў год жанчын робіцца для жанчын. Карыстальніцы соцсетак абураюцца тым, што на запраўках Беларуснафты, а гэта самая вялікая сетка АЗС у Беларусі, не прадаюцца тампоны і пракладкі. Гаворка пакуль што нават не пра тое, каб пакласці іх у прыбіральнях, каб іх можна было ўзяць бясплатна, як гэта даўно прынята шмат дзе ў іншых краінах. Гаворка пра тое, што гэтым таварам банальна не знаходзіцца месца на прылаўках. А ў адказ беларускам што? Такая прадукцыя не з'яўляецца абавязковай для рэалізацыі. То бок у 2026 годзе яны гатовыя прадаваць кампакт-дыскі, 10 гатункаў піва і чыпсаў, а жанчыны пацерпяць. Для дзяржавы той факт, што ў 2026 пракладкі на запраўках з'яўляюцца прадметам грамадскай дыскусіі, гэта сорам. А для грамадства гэта паказнік таго, што яно змяняецца, ідзе наперад, а дзяржава, як звычайна, пляцецца недзе далёка ззаду. Аўтатрэнінг – моцная штука. Але ці атрымаецца ў гэтага чыгуначніка з Баранавічаў упэўніць хоць у чым-небудзь, хаця б самога сябе? Давайте паглядзім. Я горжусь Беларусью за бренд качества и натуральные продукты. Белорусское значит свое и качественное. И этим гордится каждый житель нашей республики. Наши экологически чистые продукты питания, знаменитый трикотаж и косметика далеко ценятся за пределами нашей страны, доказывая, что верность строгим стандартам и честный труд всегда приносят мировое признание.
Асабліва мяне парадавала частка пра беларускі трыкатаж і пра сусветнае прызнанне. Ну, хоць бы. Прыгожа сраць не забароніш. У Расіі выпусцілі драўляныя прыбіральні ў форме і ў колеры 17-х айфонаў. Всем здравствуйте! В общем, открываем предзаказ на лимитированную версию туалета сельского. Обращайтесь, Буйский район, село Маслово. В наличии будут примерно через месяц. Адно толькі з гэтымі прыбіральнямі незручна. Каб заставацца ў трэндзе, кожны год трэба набываць новую. Гэта быў крынж тыдня на Еўрарадыё. Праз пару дзён будзем разбірацца з наступнай порцыяй хлусні і прапаганды. А пакуль усім міру, разборлівасці і добрых, праўдзівых навінаў.